У гонар герояў завтра ў Брагінскім і Хойніцкім районах пачне курсіраваць патрыятычны аўтобус. Нанесці на транспартны сродак выявы герояў Савецкага Саюза прапанова жыхара Брагіна Анатоля Леўчанкі. Мясцовыя ўлады падтрымалі ідэю і звярнуліся за дапамогай да гомельскага аўтобуснага парка нумар 6. Пётр Жукаў, Сергей Мацапура, Павел Шпетны, ураджэнцы Брагіншчыны, якія доблесна праявілі сябе ў баях Вялікай Айчыннай вайны. Абноўлены аўтобус яшчэ адна магчымасць выказаць павагу героичным землякам у 75-й год Великой Перемоги. За средства предприятия в кратчайшие сроки, буквально за один день, в субботу, был разработан и эскиз фотографий, нанесение этих фотографий. И уже буквально с завтрашнего дня этот автобус начнет работать на пригородных маршрутах Брагина и Хойник. Подобные патриотичные автобусы появятся и у других районах Гомельской области.